Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Это стоит мне здоровья. Дзе знікае Лукашенка? Вот это и есть поражение, да? Ён часцей у рэзідэнцыі ці ў сваім асабістым шпіталі. Мне стало плохо вообще. Аказваецца, кватэрнае пытанне сапсавала маладога Лукашэнку. Я помню, жил 9 или 11 метров квадратных, туалет на улице. Раскажам, як ён паляпшаў свае жыллёвыя умовы. Тогда денег было море. І як нібыта дапамагаў беларусам. Все, что надо было, дали. И что? Больш такога не будзе. Согнуться на четвереньки стану? Что вы творите? Я бацькі цяпер супраць бацькі. Начинаю подозревать откровенного саботажа. Лукашенко раскрыў змову. Генерал возглавляет, который уже по многим направлениям начинает меня уже настораживать. Хто яшчэ заадно з генералам? Позорники. Падчас разборак з Лукашэнкам здарыўся канфуз. Это что, не вопрос? Мы доўга гэтага чакалі, і вось нарэшце на нашых вачах адбываецца раскол. Збудаваная Лукашэнкам сістэма трашчыць па швах. Тыя, хто кляўся Лукашэнку ў вернасці, рыюць пад ім яму. Лукашэнкаўскі карабель ідзе на дно не праз буры, а праз тое, што нехта з ягонай камандай свідруе дно. Сістэму лукашэнкаўскую ламаюць. Слушайте, меня это бесит. І робяць гэта яны. Усіх вінаватых ён сабраў у адным месцы. Поругался, пошумел, там покричал, даже матерных пару слов кому-то сказал. Ну, такими матами ругаться, даже если не опубликовывать в средствах массовой информации, это ужасно для президента. Мацюкі выразалі, але і тое, што нам далі паслухаць, гучыць няслаба. Позорники. Вы просто безответственные люди. Слушайте, это ужасно. Пьянство, безответственность. Но с вами невозможно работать по-хорошему, потому что вы меня не один раз обманули. Нават не народ, а стаўленікі Лукашэнкі пайшлі супраць яго. Что вы творите? Яны разбураюць сістэму знутры. И начинаю подозревать откровенного саботажа. З гэтай вялізнай масы саботажнікаў Лукашенко персанальна вылучыў тых, каго мы у папярэдніх выданнях навінаў з будучыні паказвалі як падрыўнікоў сістэмы. Генерал возглавляет, который уже по многим направлениям начинает меня уже настораживать. Владимир Степанович, нынешний академик, и у вас даже там не все в порядке. И вакцины ваши. Відавочна, у хуткай будучыні многія з гэтых галоваў паляцяць. Кого прокурор пальцем покажет, сядете в тюрьму. Ён разлаваўся настолькі, што не стрымаўся, і ўся заля пачула пэўны гук. Это что, не вопрос? Жорстка пакараць не праблема для Лукашэнкі. Сапраўдная праблема, каго на іхныя месцы паставіць. Разумныя людзі служыць Лукашэнку не пойдуць. Вось і даводзіцца прызначаць такіх начальнічкаў, якія сваімі дурнымі рашэннямі наносяць шкоду не толькі нашай краіне, але і самыя, не жадаючы таго, знішчаюць рэжым, якому служаць. Так кто виноват? Оказывается, начальники. Не толькі гаспадарства, але і сам Александр Рыгорович глядзіць навіны з будучыні, а пасля на сваіх нарадах апраўдваецца дакладна ў тым, у чым мы яго дакаралі. І гэта добра. Але кепска, што насылае на нас сваіх троляў, якія абвясцілі нам вайну. Аднак разам мы можам іх перамагчы. Калі вы глядзіце нас на YouTube-канале Белсат Лайв, пастаўце, калі ласка, лайк. Падабаек мусіць быць больш, каб нейтралізаваць ботаў. Нам абяцалі заробкі спачатку па $500, пасля па 1000. Цяпер нешта не абяцаюць росту даходаў. І гэта пры тым, што Лукашенка нарэшце прызнаў, што беларусы зарабляюць мала. Знайшоў своеасаблівую прычыну гэтага і прапанаваў, як вырашыць праблему. Прычына – кепскі народзец кепска працуе. Як задачку Лукашенко тлумачыў сваім чыноўнікам. У вас половину в коллективе 30 механизаторов, 15 нормальные или 10, а 20 шалтай-болтай. Як вырашыць праблему? Лукашенко прапанаваў масава звальняць людзей. Пусть у вас 5 человек останется.
застанецца 5 беларусаў, а 25 прывязуць не беларусаў. Ну да, будем привлекать людей из-за границы. В Узбекистане выбрал людей. Іх Лукашенко хваліць. Эти пашут день и ночь. Вот как скажешь, так они делают. І умовы ім ствараць загадвае. Они хотят семьи забрать. Возьмите, в школу детишек отправьте. Отнеситесь по-человечески. А што беларусы? Квокать начали не только в тиктоках. Как это так? К нам приедут. Але і гэтую праблему Лукашенко вырашыў. Наши, которые работать не хотели, начали бурчать. Через месяц притихли. І чыноўнікам загадаў гэтак жа рабіць. Разобраться надо в каждом хозяйстве с людьми. А ці працуе сам Лукашенко гэтак, як патрабуе ад нас? Невядома ж. Ён не выйшаў на прыдуманы ім суботнік. Затое простыя людзі і чыноўнікі пад праліўным дажджом у гразі выконвалі загад Лукашэнкі. Дождж – гэта слёзы тых, хто працуе ў суботу. На суботніку ліў праліўны дождж. Пакуль чыноўнікі нібы працавалі, над імі парасоны трымалі. Да вы знаете, несмотря на погоду, наши коллеги все сказали, будем работать, будем вместе. А як інакш, спрабуй не прыйсці. Прысутнасць правяралі паводле спісаў. Прыйшлі, але ці працавалі. Галоўнае адзначыцца, усе пазавалі. Замест ударнай працы пілілі ролікі на сацыяльныя сеткі. І, вядома ж, танчылі. Некаторым пашанцавала, паляну накрылі, кашкай накармілі. А некаторым не пашанцавала. Іхнае кіраўніцтва запланавала яшчэ адзін суботнік. У нас очень много работы, поэтому я хочу, чтобы с пониманием все отнеслись. Нават дождж мае сумленне і заканчваецца. Улады ж хочуць, каб мы ўвесь час працавалі, а найлепей бясплатна. Субботник удался? Да! Мы закончили. Выходных у суботу і нядзелю Лукашэнку мала. У яго яшчэ і серада – дадатковы выходны дзень. Акрамя таго, ён рэгулярна прапускае не шараговыя, а важныя сустрэчы. Што ж ён робіць? Адпачывае ў гэтыя дні ці хварэе? У нашай краіне яшчэ ніколі не хавалі прэзідэнта. Як думаеце, праз колькі дзён беларусам раскажуць пра смерць Лукашэнкі? Дакладна не адразу. Пропагандисты навучились маскавать зникнение Лукашенки. Александр Лукашенко заслушал доклады главы администрации президента Дмитрия Крутого и председателя Совета Республики Натальи Качановой. Але ні Лукашэнкі, ні сустрэчы не паказалі. Гэтак выглядае інфармацыя на прэзідэнцкім сайце. Што ён рабіў 21 і 23 кастрычніка, бачым, а сустрэчы 22 з Крутым і Качанавай няма. На тэлебачанні паказалі сустрэчу фотаздымкаў маладога Лукашэнкі і Качанавай ды Крутога. А далей цікавей. Беларусам сказалі, што журналісты адразу пасля сустрэчы ў Палацы Незалежнасці паразмаўлялі з высокапастаўленымі чыноўнікамі. Толькі відаць, што Качанава і Крутой не ў Лукашэнкаўскім палацы, а на сваіх месцах працы. Нялёгка ім было расказваць пра гутарку з Лукашэнкам, якой не было. У Крутога вочкі во як бегалі. Президент действительно заслушал информацию о ходе подготовки. Пакуль ён казаў, побач хадзіў мужчына ў чорным, на рэакцыю якога ўвесь час паглядаў кіраўнік лукашэнкаўскай адміністрацыі. Наталья Качанова большая прафесіяналка ва ўменні расказваць пра тое, чаго не было. Президент подробно расспросил. Я подробно доложила президенту. Журналісты, здавалася б, звыклыя да потоку хлусні і тое з цяжкасцю назіралі за такім. Гэтак выглядалі іншыя важныя сустрэчы. Лукашенко пропускае працу. Гуляе сярод тыдня, або ўстаць з ложка і прыехаць на працу не можа. Канешне, усе людзі хварэюць, але чамусьці шпіталі для беларусаў – гэта жах, як сказаў кіраўнік Століна пасля наведвання раённай больніцы. Затое шпіталь для Лукашэнкі – гэта вау! У атачэнні прыроды месціцца найлепшая больніца краіны, а пры ёй прыбудавалі трохпавярховы блок выключна для аднаго пацыента. ВИП-блок делался и используется только Лукашенко и никем другим. Ведь во всем ВИП-блоке на всех 3 этажах в итальянском мраморе, позолоте,
декоративных панно и в Васильках есть только одна единственная палата интенсивной терапии. Як распавёў Белпол, першы паверх для аховы, другі для хворага Лукашэнкі, а трэці для яго ж, калі яго вернуць да жыцця пасля чарговага прыступу, каб адразу мог прыступіць да кіравання. Чтобы избежать холодной атмосферы больницы и сделать помещения вип-зоны максимально уютными, стены коридора декорированы картинами. Гэтак выглядае тыповая палата для простага беларуса, а гэтак лукашэнкаўская. Это комната для реабилитации и релаксации. А гэта шпітальная сталоўка для адной асобы. Падобна і з жыллёвымі умовамі. У беларуса одна кватэрка. У Лукашэнкі толькі ў Беларусі 18 шыкоўных рэзідэнцыяў. Але так было не заўсёды. Я помню, жил 9 или 11 метров квадратных. Туалет на улице. Як вядома, у Савецкім Саюзе, дзе ў гэткіх умовах жыў Лукашенко, кіраўніцтва шыкавала, а народ працаваў. Вось Лукашенко і стаў прабівацца наверх. Когда стал секретарем парткома, тогда денег было море. Все, за полгода построил этот дом. А пасля стаў прабівацца яшчэ мацней, шчодра раздаючы людзям абяцанні палепшыць іхнае жыццё. Ему доброе слово, этому человеку. Он тебе душу раскроет, будь нищим, голым ходить, но тебе последнее отдаст. Опора моя вот на таких людей. Такія людзі з добрымі душамі, голымі і засталіся. Затое Лукашенко шыкуе нават болей, чым які-кольвек савецкі правадыр. Я у кого-то чего-то просил, Не прасіў, сам браў. Простым жа людзям нават крэдыт на жытло ўзяць цяжка. Стаўкі няўздымны. А цяпер яшчэ абяцанага льготнага будавання не будзе. вы что, с ума сошли? У нас эти льготы нечем льготировать. Где мы это все возьмем? Откуда возьмем деньги? Дзесяцігоддзямі раскрадалі дзяржаўны бюджэт, трацілі не на развіццё краіны, а на свае рэзідэнцыі, самалёты, аўты, жанчын і дзяцей. А цяпер высвятляецца, што для беларусаў чамусьці грошай няма. Денег, нет денег. 1 лістапада будзем адзначаць сусветны дзень мужчынаў. Свята не столькі сілы, колькі адказнасці і развіцця. Калісьці свет мералі мускуламі, сёння розумам і эмпатый. У эпоху штучнага інтэлекту, калі роботы могуць будаваць, ваяваць, думаць і нават раіць, сіла мужчыны будучыні будзе праяўляцца ў маральнасці, мудрасці і здольнасці бачыць далей за машыны. На гэтым развітваюся з гаспадарствам. З вами была Вольга Старасціна. Пабачымся ў будучыні.